У нас у гасцях сёння Станіслав Шушкевич. Можна нават не называць усе яго рэгаліі, чалавек і так вядомы. Якое вы мелі дачыненне да, як кажуць некаторыя зараз, развалу вялікай краіны? Чаму мы сабраліся ў Віскулях? У нас было вельмі цяжкое становішча ў Беларусі. Мы не ведалі, як перажыць зіму 91-92 года, і па прагнозам яна павінна была быць суровай. І гэта амаль што спраўдзілася. Нам патрэбны былі нафта і газ. Ва ўмовах рынкавай эканомікі набыць нафту і набыць газ трэба мець грошы. У нас грошай няма ў рэспубліцы, так? Можна атрымаць крэдыт. У нас няма аўтарытэту, каб нам далі крэдыт. І таму мы хацелі прытармазіць гэтыя рэформы і папрасіць у Расіі па-савецку, па-старому паставіць нам нафту і газ. Аб чым я неаднаразова гаварыў з прэм'ерам Кебічам, і ён мне казаў: ты вот ведаеш Ельцына, ад яго многае залежыць. Ты з ім так міла гаворыш, запрасі яго на паляванне ў Белавежскую пушчу, а мы яго тут угаворым. І каб яго так запрасіць на паляванне, трэба быць з ім адзін на адзін. 20 кастрычніка збірае чарговы раз Дзяржсавет Гарбачоў. І прапануе нам узяць праект новага саюзнага дагавору і ехаць ратыфікаваць яго нашымі парламентамі. Я паглядзеў на гэты дагавор, і мяне проста жах ахапіў. Ведаеце што? Ён мне не падабаецца. І ўсе атрымалі члены Дзяржсавета гэты дагавор, і я бачу, што ім не падабаецца, для што сядзяць і маўчаць. Ніхто ні слова. І Гарбачоў кажа, там, як вы чытаеце, што... І Ельцын ні слова. І Ельцын ні слова. Усе маўчаць. Ён жа ж такі баявы нібыта. Вот, слухайце, што было далей. А мне што? Можа, я і не чакаў асабліва. Я адразу убачыў, што там дрэнна. Я думаю, не буду ж я гаварыць Гарбачову, што я такі разумны, што я бачу, што вы там напісалі акалесіцу. Я кажу, вы ведаеце, я ў вельмі складаным становішчы. У нас Верховны Савет зараз вельмі высокакваліфікаваны. І калі я яму прапаную вот гэту пастанову, яны засмяюць мяне. І тут Ельцын. А Ельцын ужо не так ветліва кажа. Практычна, можа, не ўжываў ён это слова глупства, это, кажа, недапушчальна, што это такое робіцца. Я яшчэ сказаў, што не адпавядае слоўнікавым дэфініцыям. Ведаеце што? І я так бачу, што Гарбачоў не вельмі улавіў, чым там справа, так? А Ельцын, ён больш проста. Кажа, што это абсалютна недапушчальны варыянт, яго нельга падпісваць, нельга яго прытрымлівацца, і наогул не трэба рабіць такія рэчы, прапановаць. Іншымі словамі, ён так больш-менш дэталёва аблаяў, скажем, прама, так, але прыстойнымі словамі. Тады Гарбачоў устаў і пайшоў. Ведаеце, і пакінуў Дзяржсавет сам па сабе. І ўсе сядзяць і маўчаць, і пасля это Карымаў кажа, і самае цікавае, першым звяртаецца да мяне, кажа, вы, Станіслав Станіславович, і вы, паважаны Барыс Мікалаевич, вы нас пасварылі з Гарбачовым. Ідзіце, адшукайце яго і прыводзьце сюды. Гэта было ў Новаагарова. І мы з Ельцыным пашлі адшукваць Гарбачова. Я астаўся адзін на адзін, і па дарозе я яму кажу, а там сапраўды месца цудоўнае, шалёна цудоўнае. Абрыў такі вялікі да Москва-ракі, золата асенняе, ўжо прыгажэй месца няма. Я кажу, Барыс Мікалаевич, у вас тут прыгажосць несусветная, а у нас, кажу, свая прыгажосць. Вы ж у Белавежскай пушчы не былі, я не быў. На паляванні у нас не былі, я не быў. Я вас запрашаю ў Белавежскую пушчу на паляванне, там у нас была база ЦК КПСС, яна прыстойная, будуць умовы. Он кажа, я згоден. Я лічу, што это будзе непрыстойна, калі мы попросім нафту і газ у Гарбачова, не ў Гарбачова, прабачце, у Ельцына, а ён зробіць гэта за кошт Украіны. Паменшыць Украіне, павелічыць нам. Я кажу, давайте будем шчырымі. У іх цяжкое становішча, у нас давайте запросім Украіну. Дакладней, гэта прапанаваў Кебіч. Я з гэтым пагадзіўся, ён пазваніў Фокіну, прэм'еру, і мне кажа, ведаеш, калі ўзгодніш з Ельцыным, запросім, значыцца, ён узгадніў уже з Краўчуком. Я позвонил Ельцину и кажу, что вот так есть такая думка. Он кажет, цудоўная думка, запрашайте. И мы собрались у Белавежской пушчы, у апартаментах Ельцина. Там были одного ўзроўня апартаменты, у Ельцина и у Краўчука. И пачалі мы абмяркоўваць ситуацию, что робіцца, что у кого, чаго кому не хапае. И бачым, что калі дзейнічаць по закону, калі дзейнічаць як составные часткі Советского Союза, у нас не застаецца іншага шляху, як прасіць Гарбачова
дапамагчы нам нафтай і газам. Разумееце, што? Таму што Ельцын, ён, хоць і ўсенародна абраны 12 чэрвеня 91 года прэзідэнтам Расіі, але Гарбачоў абраны з'ездам народных дэпутатаў прэзідэнтам Савецкага Саюза. І тут філосаф, марксіст-ленініст, да якога я вам скажу, як я і ставіўся да ўсіх гэтых філосафаў без вялікай павагі, ён зачытвае такую фразу: а не пагодзіце ці вы падпісацца пад такім сказам, значит, СССР як геапалітычная рэальнасць і суб'ект міжнароднага права канчае сваё існаванне. Это кто это такі філосаф? Такім філосафам Бурбуліс аказаўся. Бурбуліс. Так а адкуль Бурбуліс? А Бурбуліс, ён быў дзяржсакратаром, а у нас былі першыя і другія асобы з усіх. І наогул вялікі. Там яшчэ многа хто быў. Там быў і Козыраў, там быў Краўченко наш, там быў Мясніковіч, ведаеце, і ўсе раптам пачалі гаварыць, што вот усе пагадзіліся падпісаць гэтыя словы. І разумееце, калі падпісаць гэтыя словы, тут жа паўстае шэраг пытанняў. І вот тут фактычна Ельцын паказаў, што ён вызначаючая фігура ў нашым. Ён сказаў так: понимаешь, і вот это увесь час он понимаешь, ну по-беларуску разумееш, калі мы падпісваем гэтыя словы, мы павінны сказаць, што ў нас будзе з эканомікай, што будзе з зброяй, што будзе з правамі чалавека, што будзе з граніцамі, што будзе з вайскоўцамі, што будзе з ядзернай зброяй. Мы павінны даць адказаў на ўсе гэтыя пытанні, не павінны занепакоіць некага ў свеце, як мы ставімся да ўсіх гэтых пытанняў. І пачалі абмяркоўваць, вырашылі стварыць экспертную такую камісію, даручыць ім за ноч падрыхтаваць белавежскае пагадненне. Усе артыкулы мы прымалі шасцёркай, прымалі толькі кансэнсусам. Мы вырашылі, што прынцып дэмакратычнага цэнтралізму не падыходзіць нам. Это дакумент вельмі вялікай важкасці, так? І мы, урэшце рэшт, з гэтых 18 артыкулаў атрымалася 14. 3 краіны развалілі СССР. А як да гэтага паставіліся астатнія краіны, вот там азіяцкія? Але вот тут ужо прабачце. А успомніце, хто ўтварыў СССР? СССР утварылі Расія, Украіна, Беларусь і Закаўказская федэрацыя. Так? Значит, Закаўказская федэрацыя 5 снежня 1935 года знікла. І правапрыемніка яе не было. Значит, яна не існуе. Яе няма. Няма кого запрашаць ад яе імя. Значит, усе стваральнікі Савецкага Саюза тут у наяўнасці. І што да легітымнасці гэтай справы, мы маем права, мы прынялі рашэнне стварыць, мы можам прыняць рашэнне яго ліквідаваць. Ну, але зразумела, наше рашэнне, яно уступае ў сілу згодна з канстытуцыямі ўсіх гэтых краін, але мы абавязаны паставіць его на ратыфікацыю. І вот тут пачынаецца ўжо цікавая другая праблема. Я не задумаўся спачатку над гэтым, над легітымнасцю, а задумаўся. І, ведаеце, задумаўся я над тым, што трэба ратыфікаваць толькі ўжо, калі ехаў назад у Беларусь. Такім раскошным аўтамабілем у мяне тады быў ЗІЛ-117, членавоз его называлі. І калі я ўключыў радыё, там цудоўны прыёмнік быў, шклом, я загарадзіўся ад кіроўцы і ахоўніка, і калі пачаў слухаць цэлую ноч усе радыёстанцыі света ўсё перадавалі Краўчук і Ельцын прозвішча правильно называлі, а маё як толькі не скланялі, там Чучкевіч, Шушкевіч, што хочаце. І я зразумеў, што мы зрабілі вельмі сур'ёзную справу. Я задумаўся, як вот мы яе зрабілі, і думаю, вот, цяпер калі не ратыфікуюць, так канец маёй палітычнай кар'еры. Ну, але, як вы ведаеце, ратыфікавалі, і адзін толькі голас быў супраць. Это голас Ціхіні, професора Ціхіні, ну, майго добрага знаёмага па універсітэту, таму што ён і выступіў супраць, і ён дасягнуў вялікіх высот у камуністычнай іерархіі беларускай, быў другім сакратаром ЦК Кампартыі Беларусі, ён галасаваў супраць. Гэта той Ціхіні, які потым стаў старшынёй Канстытуцыйнага суда. Стаў старшынёй Канстытуцыйнага суда. З ім тады шмат чаго звязанага. З ім звязаныя многія ўчынкі, ну, якія мы можам, якія я, напрыклад, бы асудзіў. Але, ведаеце, я устрымаюся ад гэта, таму што, ну, па-першае, у мяне няма прамых доказаў, што ён далажыў каму там, усім каму трэба, а па-другое,
Можа, это былі яго перакананні, што так лепей для Беларусі. Да гэтага часу стаўленне Гарбачова, можна сказаць, да гэтай сітуацыі і да вас, усіх трох, вот у адным слове. А что Шушкевич? Все они засранцы. Ну, видать, я могу только ганарыцца этим. И думаю, что у него есть подставы крыўдзіцца, что я часами говорю, что у него все же заставаўся интеллект помощника комбайнера. Я так разумею, з Ельцыным падтрымлівалі кантакты да апошніх яго дзён. Нет. Не? Пасля того, як я дайшоў ад улады, дакладней не ад улады, а ад пазіцыі такой, значит, першай асобы ў дзяржаве, вы ведаеце, я ніякіх адносін з Ельцыным не падтрымліваў. Самае страшнае было, што калі ён памёр, я хацеў паехаць у Маскву, каб быць на яго пахаванні, але я пазваніў Мурашову, это былому кіраўніку міліцыі, ён народным дэпутатам СССР, і кажу: слухай, я хочу прыехаць. І ён кажа: ведаеш, тут у нас такія парадкі, што цябе далей, чым да этой аховы за кіламетр, ніхто нікуды не пусціць. Мне здавалася, што калі людзі бачаць, што іх адлучылі ад таго рэжыма, які знішчаў людзей, які знішчыў мільёны невінных людзей, і ў кожнай сям'і былі пацярпелыя. Я думаў, што людзі вельмі усцешацца і пачнуць, уладкоўваць новы палітычны лад. І ведаеце, а гэта старое, яно жыве. Цяжкое забываецца, а добрае ўспамінаецца. Добрае ж таксама нешта было. Мы неяк былі ўсе разам, свабодна ездзілі па вялікай тэрыторыі. Маладыя былі ўсе, самае былі галоўнае. энергічныя, спявалі песні, збіраліся, напрыклад, на свята песні ў Эстонії, з'язджаліся там з Прыбалтыкі, з Беларусі. Вот ведаеце што? Добрае застаецца. І тут увесь час працавала прапаганда. Рэйтынг Пуціна падаў, і тут спрацаваў стары прынцып, стары савецкі прынцып. Трэба атрымаць перамогу. А што пры гэтым будуць страчаны чалавечыя жыцці, это ніхто не звяртае ўвагі, таму што колькі гэтых губілі людзей, усе папярэднія правіцелі савецкія, акрамя Ельцына, заўважце. Хаця і там атрымалася з другой чеченскай вайной не зусім правільна. Вось. І тут, бачыце, ўсё, невялічкая перамога. І ўсе, і Рада, Дума расійская, і Савет Федэрацыі, усе кажуць: ваюй, заваёўвай, таму што яны устаноўліваюць тыя парадкі, якія нам не падабаюцца, а мы імперыя, мы павінны гэтыя парадкі. Украіна бліжэй за ўсіх прыблізілася да Еўропы, і найбольш рэзка яе перашкодзілі гэта рабіць расійскія ўлады. Я не кажу Расія, я кажу Крэмль. Я не мог прыняць на працу чалавека ў сакратарыят Верховного Совета сваім рашэннем. Мне трэба было рашэнне прэзідыума Верховного Совета, у якім была камуністычная большасць. Я не мог зацвердзіць сабе першага намесніка. Я прапанаваў 7 кандыдатур на першага намесніка, усе былі адкінуты Верховным Советом. Іншыя кажуць: да, што тут там Шушкевич з Ельцыным і Краўчуком, это Злучаныя Штаты і ЦРУ ўсё это развалілі Савецкі Саюз. Это я ж вам казаў, што міфалогія, асабліва брахня, вот з боку, это жоўтая прэса, і часамі не зусім жоўтая. Ведаеце, я здзівіўся, калі прачытаў кніжку аднаго з нашых эмігрантаў. Ён чамусьці напісаў, што ўсе там былі п'яныя ў сцельку, акрамя мяне, правда. Не ведаю, чаму ён у Лондоне сам жыў. Пакрыўдзілі так вас. Пакрыўдзілі мяне, таму што я ж наогул п'ючы чалавек уже быў, і мог бы ён мяне асудзіць. Не, ён усіх астатніх пасудзіў. Я не ведаю, што такое міфалогія, вот як яна ствараецца. Але што гэтых міфаў вельмі многа, і мне часамі, дарэчы, мне часамі задаюць пытанне: а чаму вы, напрыклад, не гаварылі праблемы граніцы? Я говорю: чытайце. Чаму вы не гаварылі праблему Чарнобыльскага? Я говорю: чытайце артыкул 8. І у мяне адказы часцей за ўсё. Тым людзям, якія упэўнены, што яны ведаюць, што ў гэтым белавежскім пагаднелі, але яго не чыталі, яны яго асуджаюць. І ўсе прымалі рашэнне цвяроза. Этой байкі... Няўжо ні пачаркі нават не перакулілі? Не, вот калі мы абмяркоўвалі шасцёркай, у нас стаяла бутэлька каньяку. Якога? Армянская. Адворна. Сабраліся славяне і выпілі армянскага каньяку. Адворна, армянская. Але там большасць была каньяку малдаўская. Скажем правда. І ведаеце што? Стаяла бутэлька і стаялі чаркі, 6 чарак.
І ну, мы лічылі, што калі нешта добрае зробім, трэба чарку выпіць. Так вот, прыняўшы, адкінуўшы 18 артыкулаў і прыняўшы 14, варыянт 14 артыкулаў, мы ў гэтай бутэльцы ў паўлітровай адпілі вот столькі ў 6. Ельцына запрашалі на паляванне, падстрэлілі хоць якога зайца. Падстрэліў Фокін толькі падстрэліў парцючка, дзіка невяліка, а Краўчук стрэльнуў і прамазаў. А я ягеру пытаюся, як же вы так зрабілі? Яны мне лапшу на вушы вешаюць, але што я магу зрабіць? Яны кажуць, мы і таму, і другого дзікунка прывязалі. Але першы у яго папаў, а другі вяроўку перавіў, як ён прывязваў. Вось такія егерскія міфы. Я ведаю, што это жарт, але, ведаеце, прыемны жарт я так магу каму расказаць.